разрабіць, пагаварыць крыху аб адной з маіх любімых краін, якая дала мне надоўга прытулак, аб Сакартвела. Але пакуль людзі не падцягнулись, я крыху пакажу месца, в якім я буду рабіць гэты стрым. Перыядычна будзе не толькі моя фізіяномія круціцца на экране, але і тое, дзе я знаходжуся. Вось гэта помнік аднаму з армянскіх герояў. Зараз паспрабую яго отако павялічыць. Опа! Хе-хе. А вот там телевежа. Да, ничего, нормально. А там телевежа ереванская. Так, пакуль я бачу, людзей нема. Тады пачакаем, чтоб хотя бы пару-тройку человек было. А то одному говорить самому с собой, ну гэта крышечку сумна. О, першы чалавек, прывітанне. Як гук, адкуль вы? Спадзяюсь, мяне чутно. Чалавек з'явіўся і адваліўся. Ну што ж, ладно. Пачну як я, нават калі мала народу паглядзець гэты стрым, гэта ўжо будзе таксама не кепска. Итак, для тых, хто будзе глядзець в запісу альбо подключыцца пазней. Я Зух Зміцер, канал мой беларускамоўны, па гэтаму гаварыць я буду па-беларуску. Адразу папярэджу, калі раптам хтосьці будзе в маім стрыме пісаць і крычаць «Слава России», сцягі расійскія выставляць, я не паленуюсь, я чалавека забаню. Адразу. Так што, калі ласка, не рабіце такіх дурніц. І сёння я хочу пагаварыць пра Сакартвела. Гэта так называюць себе краіна, якую большасць ведае як Грузія альбо Джорджія. Падстава, каб зрабіць гэтую гутарку, вельмі непрыемная. Сегодня такі скончыўся працэс разбіральніцтва і суда над заснавальніцай многіх, дакладней двух крупных картвельскіх медыа пляцовак і пры этом журналісткі Мзіі Амаглабелі. Ёй далі 2 гады турмы. Арыштаваная яна была 18 студзеня гэтага года. Было відэа, за што 12 чалавек, гэта нават цікава. Такой жанр стрым, што народу мне яшчэ не глядзелі. Прыемна. Што ж, і так. Фармальна выглядала на відэа, што жанчына дала плескача. Это аплеуха по-русски начальнику батумской полиции. Відэа было слаба зразумела за што, але пражыўшы 2 гады ў Батуме і ведаючы Картвела, я не думаю, что там была слабая подстава, чтобы прилюдно под камеры дать по физиономии мужику. И прямо там на месте ей затрымали, обвинувачившие в нападе на представника силовых органов. Ну, прям мужик офигенный. И вось доўгае разбирательство было, сегодня такие ей вынесли прысуд. Потому перекваліфікавалі з больш жорсткага артыкула крымінальнага на менш жорсткі артыкул крымінальны. І потому артыкулу, по якому яе засудзілі зараз, нават калі б хацелі чыста фармальна зрабіць, то маглі б даць штраф, таму што там є штраф, 2 года домашняга арышта і ад 2 до 6 гадоў турэмнага зняволення. І чалавеку далі вось за такое ажно 2 гады. Гэта вельмі нагадвае мне сітуацыю у нас в Беларусі, таму што у нас
заўсёды не вельмі любілі журналістаў і блогераў, але, канешне, асноўны наезд пачаўся перадвыбарчы перыяд 2020 года і далей і доўжыцца да гэтага. Гэта прывяло да таго, што ў нас, напрыклад, сядзіць на дадзены момант 37 журналістаў, пра што любяць гаварыць нашы журналісты, але пра што ў нас нідзе не гаворыцца, судовыя выракі маюць яшчэ і 51 блогер. Гэта па дадзеных сайта «Весны». Колькі з іх сидзіць, колькі такія умудрылись кудысьці выехаць, я не пераправяраў, але сам факт, што 51 чалавек атрымаў судовы вырак, плюс, калі назваць всех медысчыкамі, то гэта значыць 37 плюс 51. Гэта значыць людзей, якія атрымалі выракі ў Беларусі за медыйную сваю дзейнасць. 88 чалавек. Чаму я праводжу гэтыя асацыяцыі з тым, што здарылась зараз з Мзей Амаглабелі? Таму што пераважную большасць людзей, якія селі ў Беларусі ў нас, таксама фармальна судзілі не за медыйную дзейнасць, а за штосьці іншае. Каго-то прыцягвалі за несплату падаткаў. Брат, хочу ножом вскрыть на переносице прыщ. Это не прыщ, это моя родимка такая. Прикольно, конечно. Уже лепш скальпелем. Повеселіў в невеселым стрыме, дзякуй, але працягнем. Многіх садзілі таксама па надуманых прызнаках, па надуманых абвінавачваннях, але садзілі на вялікія тэрміны. Є журналісты, якіх наогул абвінавацілі за сваю дзейнасць в здрадзе радзіме. Такія, як, напрыклад, Кацярына Андрэева. І вельмі спадзяюсь, што да гэтага хаця б Сакартвэла прыйдзе не хутка. Хаця, слухаючы, напрыклад, Гелу Васадзе, такога вядомага картвельскага журналіста, я разумею, што зараз папрыманыя такія законы, па якіх можна будзе любога медыйшчыка закрываць пры малейшым жаданні. Рэальнасць тым, што к таму, што пагаршацца сітуацыя палітычная будзе, прадстаўнікі грузінскай мечты, я іх наўмысна не называю па-беларуску, таму што, прабачце, гэта яшчэ заслужыць трэба, щоб вас назвалі па-беларуску. А гэта чыста такая расійская структурка, прарасійская, поэтому грузінская мечта. Так вось, рыхтавались к таму, што сітуацыя будзе складаная, і выправаджвалі рознымі спосабамі далёка не толькі сваіх журналістаў, а я магу сказаць, што акрамя Мзея Амаглабелі і іншых затрыманых є, напрыклад, ўладальніца канала Батумчык Тамара, якой прыйшлось выехаць таксама фармальна не па палітычных прычынах і цяпер жыць у Чылі. Але тым не менш чалавеку не даюць жыць на радзіме. Вось заблытаўся крышачку, што далей хацеў сказаць. Хацеў сказаць, што пры этом выдалялі людзей, якія хоць як-то асвятлялі падзеі ў Сакартвэла за апошні год. Першы, канешне, быў Андрэй Мелешка, мой сябар, журналіст радыё Рацыі. Магчыма, яшчэ кудысьці піша, я дакладна не скажу. Самае цікавае, што в той же момант, калі яго не пусцілі ў Сакартвэла, ён летаў тады ў Польшу, не пусцілі яшчэ. І, наколькі я ведаю, турэцкага журналіста, а азербайджанскага журналіста наогул арыштавалі. І была рызыка, што выдадуць уладам Азербайджана. Але гэта не самае цікавае са ўсяго ланцуга падзей. Самае яскравае было гэта, калі не пусцілі назад у Сакартвэла французскую фотожурналістку, якая мала відна жыхарства ўжо 15 гадоў Сакартвэла.
і думала, што яна можа спакойна ездзіць туды-сюды, і ёй нічого не пагражае. Ну, аказалось, жанчынка памылілася. Ну і, канешне, трэба прызнаць, што я таксама падпадаю пад эту катэгорыю, таму што я час ад часу расказваў на сваім канале пра тое, што адбываецца ў Сакартвэла. Час ад часу даваў інтэрв'ю розным медыа, таксама са сваім бачаннем. Ну і фатаграфаваў, здымаў на відэо тое, што бачыў. Часам нават наўмысна ехаў, щоб паздымаць какие-то пратэсты. Правда, фоткі і відэа я за рэдкім выключэннем нікуды не выстаўляў, таму што, ну, маючы досвед Беларусі, я разумеў, што гэтых людзей потым могуць пачаць цягаць. Людзі не разумелі, што ім можа штосьці прылецець. Яны не хаваліся, з радасцю пазіравалі, але некалі было так і ў нас. Таксама думалі, як? За то, што я вось папазіраваў па фота, на відэа, мяне арыштуюць. А потом оказалось, да, просто вот так раз і все, запросто. Поэтому я людзей паліць не захацеў і аставіў гэта для будучыні, для гісторыі. Є даволі хорошы набор фотаграфій. Рэальнасць тым, што пагаршаецца сітуацыя далёка не толькі ў медыйным плане. Прымаецца куча законаў, якія, напрыклад, описали механизм выдворения, ну, простей кажуть, депортации с Сакартвэла любого неграмадзяніна, і падставы там, ну, нават вельмі смешныя, як, напрыклад, дробнае хуліганство. І гэта, па-першае, гэта падстава для ціска на абсалютна любога чалавека пры жаданні, а па-другое, гэта падстава для злоўжывання ўладай. Хтосьці можа, пагражаючы дэпартацыі, з каго-то патрабаваць грошы, а хтосьці можа, напрыклад, патрабаваць секса ад какой-нибудь жанчыны і сказаць, што, а што, адмовіш? Ну, тада я выганю з гэтай краіны. Не думалі, што і так можа быць? Є такі закон. Я не пералічваю все падставы, якія в этом законе є, таму што пасля таго, як є пунктик дробнае хуліганства, за яго могуць дэпартаваць, все астатняе просто блекне на фоне гэтага пунктика. Гэта значыць, што вас могуць выкінуць абсалютна за нішто в любы момант. Ну, гэта, дарэчы, значыць для людзей не только гэта, а і то, што вось час, калі ты не грамадзянін Сакартвэла, дакладна не варта вкладваць хаця бы $1, $1 лары лішні в эканоміку гэтай краіны, на жаль. На жаль. Вельмі на жаль, таму што 2 гады в Батуме, якія я пражыў, это былі ледзь не найлепшыя гады ў маім жыцці. Таксама было всякае, было не вельмі проста часам, але агулам гэта былі адныя з найлепшых гадоў у маім жыцці. Поэтому мне сумна. Сумна, калі краіна, якая была прыкладам рэформ во многіх сферах для нас, якую ставілі ў прыклад, думалі пераймаць досвед, пачала адкат, ну, хаця, чого пачала, адкацілась назад туды, фактычна, адкуль выбіралась. Дарэчы, калі хтосьці скажа, што я ўмешваюсь ва ўнутраныя справы, ну, я ж не заклікаю да чаго-то. Чаму-то я ўмешваюсь ва ўнутраныя справы не сваёй краіны. Я просто выказваю сваё меркаванне. Можна доўга і ўпарта пералічваць іншыя законы, якія папрынімалі і якія будуць абцяжарваць жыццё людзям, і сваім грамадзянам, і не сваім грамадзянам. Напрыклад, на атрыманне любога гранта, абсалютна любога, з-за мяжы па цяперашніх новых законах Сакартвэла трэба будзе браць дазвол у дзяржаўных органаў. Гэта зноў жа падстава для злоўжывання ўладай і ціска на непажаданых асоб, на апанентаў. Прам поле для карупцыі расце вельмі такімі канкрэтнымі тэмпамі.
Да рэчы, глядзіць мяне так нічога народу, як я паглядзеў, што нават нечакана на гэтым жанры, а толькі 3 падабайкі. Будьце так ласкавы, паставьте яшчэ падабаечак, і калі раптам не падпісаныя, падпісвайцесь. Таму што не толькі будуць далей у мяне стрымы-шпацыры. Тэма палітычная мне заўсёды была цікавая і працягвае быць цікавай. Я, дарэчы, цікавіўся ўсё сваё жыццё палітыкай, але до 2015 года я назіраў, думаючы, што совсем разберуцца без мяне, і не ўмешваўся ні во што. І першы раз, калі я рэальна во што-то ўмешаўся, паўдзельнічаў в агітацыі на выбарах за цікавага мне кандыдата, гэта быў 2015 год. Ну так, к слову. А рэальна больш крэпка я ўключыўся пасля дармаедскіх пратэстаў 2017 года і разгона Дня волі в 2017 годзе. Я нават вам скажу, што 2017 год дармаедскія пратэсты, па сутнасці, в маім разуменні, гэта была трэніроўка да 2020 года. Прытым это была трэніроўка як грамадскай супольнасці беларусаў, так і ўладаў. Таму што то, як разагналі Дзень волі ў Мінску в 2017 годзе, гэта было адзін в адзін. Гэтак жа, як потым рабілі гэта ў 20-м. Толькі тады, што не стралялі рэальнай агнепальнай зброяй. Ну, гэта так, маленькае лірычнае адступленне, каб патлумачыць, чаму такія стрымы былі і будуць і далей на маім канале час ад часу. Яны будуць перамяжацца з іншым жанрам. Ну і відэа таксама. Ну, так вось, крышачку далей к Сакартвэла. Є яшчэ адзін вельмі цікавы пунктик, які будзе патрабаваць на працу Сакартвэла замежнікаў, дазвол. Прытым, як мне патлумачылі маі беларусы, якія дагэтуль жывуць в Батуме, в Тбілісі, што трэба будзе браць дазвол на працу, нават калі ты дыстанцыйна працуеш на якую-то замежную кампанію. Прабачце, што? У вас працуюць, вам плацяць падаткі, прыносяць кучу грошай наогул з-за межаў, і трэба браць на гэта дазвол будзе. Ну, гэта прыкольна. Не, ну я разумею, такія законы є шмат дзе ў Европе, правда, я не ведаю прям аж ці такой жорсткасці. Я могу сказаць, што многія з нашых беларусаў зараз пребываюць такія ў лёгкім шоку ад таго, што вот так все меняецца. Тут цікава было б яшчэ сказаць адзін цікавейшы закон, які прям б'е па традыцыях Картвэлаў. Там забаронена закрываць на разнастайных акцыях твар. За гэта прадугледжаны на першых парах штрафы, а калі чалавек не спыніцца, то магчыма нават да крымінальнай адказнасці. Чаму гэта прыкольна? Ну, таму што, як мне самі ж Картвэлы расказалі, в іх традыцыях закрываць тканінай твар час ад часу. Гэта проста іх клімат всёй Сакартвэла, якая не Батумі, дзе больш кантынентальны клімат і больш складаны. Ну, і ён проста падразумеваў, што час ад часу так трэба рабіць, каб проста камфортна перасоўвацца па вуліцы. І вось гэта цяпер таксама забаронена. Пагэтаму для мяне моцнае расчараванне тое, што зараз робіцца в той краіне, в якой я пражыў 2 гады. Цяпер пару слоў скажу, як я бачу тое, што чакае нашых беларусаў, якія цяпер там жывуць, а беларусаў вельмі шмат. На дадзены момант я чытаў статыстыку, што жыве в Сакартвэла 12 800 беларусаў. Выехаць адтуль в Европу, атрымаўшы візу і легальна, вельмі складана.
выезжают не зусім легальной схемой. Я мог бы, конечно, ее описать, потому что ее описали уже и на Еврорадио в парочке эфиров. Але на всякий выпадок все ж лишний раз палить эту схему я не буду. Правда, эта схема может полностью закрыться, и что тогда робить белорусам? Заставаться у Сакартвела? Я скажу, что всем, кто мае хоть какую-то рызыку політычнае пераследа, я б не раіў так рабіць. І званком того, что гэта небяспечна, для мяне стала аб'ява аб адкрыцці з удзелам беларускага, лукашэнкаўскага пасла вялікага гандлёвага дома ў Тбілісі. Не, пагадненне аб супрацы сілавых органаў заключанае паміж Беларусью і Грузіяй вельмі даўно. Калі не памыляюсь, з 2019 года. Калі памыляюсь, удакладніце кто-нибудь в комментах, напишите. До рэчы, дзякуй, што аж 4 падабайкі, што мяне не менш за 10 чалавек сёння глядзіць пастаянна. Дык вось, што ж рабіць беларусам? Я калі-то 7 месяцаў таму глядзеў Ігора Тышкевіча ролик, в якім ён якраз апісваў сітуацыю цяперашняй Сакартвела. І мне было непрыемна, конечно, чуць, хаця я разумеў, што ён праўду кажа, куды прыйшла Сакартвела, што павіншаваў з новым этапам палітычнае жыцця. Хаця тады яшчэ толькі пачынались фактычна пратэсты і незразумела было, куды ўсё прыйдзе. І вось ён тады даў параду, што кожнаму беларусу прывітанне будзе 5 падабаек. Вай, дзякуй вялікі, Праметэй. Ха-ха, прыемна. І за камент таксама. Так вось, Тышкевіч тады параіў бы всем беларусам паклапаціцца аб якім-небудзь спосабе легалізацыі, дзякуючы якому проста па рэадмісіі, гэта значыць па запыту лукашэнкаўскіх уладаў, іх не будзе магчыма выдаць, проста лёгка выдаць па двухбаковаму пагадненню. Тады я задумаўся, мацюкнуўся, потым крыху пасмяяўся. Але глядзячы цяпер на то, што як мяняецца, я магу сказаць, што мне ўжо абсалютна не смешна. Я разумею, што чалавек сказаў чыстай вады праўду. Але є адзін плюс. То, што мяне вымусілі застацца в Армении, на дадзены момант улады Сакартвела. Хаця тут трэба прызнаць, што мой выбор быў паехаць рабіць візаран в Садлаху, и это был правильный выбор, скажу одразу. Потому что гэта уладкавацца дазволила нашмат прасцейчыкам, каб это был неудалы візаран в Турции. Хотя бы потому, что тут можно знаходзіцца паўгады легально, плюс тут руская мова, разумеется, тут амаль паўсюль. Пры ўсіх яе мінусах гэта для цяперашніх нашых беларусаў, украінцаў, гэта плюс. Є і іншы пунктик, чаму Арменія правільны выбор. Потому як ставяцца да людзей, якія сюды вымушана прыехалі, самі армяне, гэта, па-першае, вам кінуцца дапамагаць всім, чым могуць. Нават сляза бывае наварачваецца, калі я ўспамінаю все, чым мне прапановвалі дапамагчы і дапамаглі. Нават вот зараз прапанавалі крыху паўдзельнічаць у бізнесе аднаго армяніна. Да, на ту суму, на якую ты можаш, з невялікім адсоткам прыбытку, але многіх пазавуць у сваю справу. Гэта не так проста. Плюс цяперашняя ўлада Армении вельмі кепска настроеная да Лукашэнкі і іх сістэмы. І поэтому мне много раз гаварылось, что да, калі будзе запыт в базу СНД, вас, конечно, арыштуюць, вы посидите, але вас дакладна ніхто не выдасць. І калі вы напішаце запыт, вам даволі хутка дадуць
Тут нема, тут не ведаюць такога тэрміна, як міжнародная абарона, а уцікацтва. То есть вас прызнаюць уцікачом. Пакуль я не прайшоў гэты кейс, але я так думаю, што можа быць і прыйдзецца, гледзячы на то, як пагаршаецца сітуацыя ў Польшы. Мне, дарэчы, прапанова да гаспадарства і такая думка. Нас пакуль тут беларусаў вельмі мала в Армении, але калі все так, як вось я сейчас бачу, як описывается, то чаму тым, кому складана потрапіць в тую самую Польшу, в іншыя краіны Европы, просто не абраць Армению як месца, куды переехаць з той же Сакартвела, перевести свои бизнесы и стварыць тут нормальную диаспору крэпкую. Я распытваў вельмі шмат армян, з якімі сутыкаўся. А што, калі к вам приедут 12 тысяч белорусов на працягу года? Фу, якая проблема? Вы ж нормальные люди. Гроши привезете, працаваць будете. Яшчэ і нам можа якую працоўнае месца дасце. Гавару далей. Ну, так мы в Батуми-то школу свою маем, арганізавалі. У нас є прасторы некаторыя, дзе беларусы збіраюцца. А як думаеце, дадуць улады у вас такое зрабіць? Адказ прям ва ўсіх адназначны, што так а в чым праблема? Конечно, приезжайте. Поэтому насправді у меня думка є такая, что нам сейчас чим биться, тратить хренову кучу грошей и часу на то, чтобы потрапить в ту ж Польшу, як перший пункт, где можно спыніцца, чому бы не обирать Армению? Приезжайте, господарство. А я, як что, дапамагу парадай, дапамагу информацией. Все, что я тут сейчас будет 3 месяца, як живу, уже крышечку ведаю армян. Поэтому, як что, ведаю, к кому звярнуцца по некоторых пытаниях, чтобы зноў уже дапамаглі. Подумайте об такой моей прапанове. Ну, вот, в принципе, я все, что хотел сказать сегодня, сказал. Сейчас я покажу крышечку, локацию, где я раблю стрим зноў. Так, почекайте. Сумно тое, что зараз, каб быць сапраўдным беларусам, трэба прыязджаць у Армению. Сумно, безумоўна. Дарэчы, мне дико не хапае беларусаў і украінцаў тут. Вось менавіта тым, што наших было і класных людзей шмат в Батуми, мне Батуми яшчэ іх гэтым зашоў. А тут з гэтым праблемка. Але гаспадарства і ствараць дыяспору, а не на радзіме. Не, ну на радзіме трэба дзяржаву будаваць, а не дыяспору ствараць. А ствараць дыяспору є сэнс там, дзе вас много, дзе нас много. Поэтому, зноў жа, разгледзьце гэтую прапанову, закидвайце яе всем сваім знаёмым, калі яна вам зайшла, каб яна пачала жыць і распаўсюджвацца сярод беларусаў у той самай Сакартвела. І я думаю, гэта на дадзены момант адзін з найлепшых варыянтаў. Што ж, даражэнькія, нечакана, прыемна, сколькі мне народу глядзець. Пакажу вам, дзе я раблю стрым. Зараз якраз познія прыцемкі, тут паўключалі свет, і месца, дзе я зараз знаходжусь, абалденна выглядае. Ось так, ось помнік, вот там телевежа Ереванска. Гэта помнік чалавеку, які узначаліў бітву, проходзьце, які узначаліў бітву у 3 стагоддзі гэтай эры. Вось людзі не хацелі, щоб мне перекрыць экраны, стаялі, чакалі, а я махну рукой, щоб праходзілі. Армяне офігенныя. Ну, Картвелы насправді мне бліжэй, таму што у армян є один мінус, вони не ўмеюць спыніцца. Вот не ўмеюць яны спыніцца. Нават калі спрабуюць рабіць добро. А Картвелы прапануюць паглядзець, хочаш, да, дапаможам, зробім. Не, ну, твой выбор. Але кожны па-свойму класны.
господарства. Еще раз дякую, что были разом. Сподіваюсь, то, що я вам наговорив, було цікаво. Коли раптом хто не поставив подобайку і буде глядіти записи, зробіть гэта, калі ласка. Не, ну коли комусь не сподобалось, і так поставить, так само можна. Можете нават обматюкать меня в комментах. Это для просовывания роликов так само подыходить. И подпишитесь на канал, коли, конечно, вы не в Беларуси. Покуль мой канал не экстремистский, но хто ведае, что может быть в будущем. И до побачення. З вами был я, Зух Зміцер. До новых встреч.